132. Прозвище. Дата смерти – ночь с 29 на 30 кастрычніка 1937 года. Место смерти – Минск, Беларусь. Гэта спіс расстраляных у адным горадзе у адну ноч на дзень народзінаў камсамолу, літаратараў, празаікаў і паэтаў, педагогаў, выкладчыкаў і настаўнікаў школ, грамадскіх дзеячаў Беларусі. Мінулі гады, і мы больш не святкуем дні народзінаў дыктатарскіх рэжымаў. Але як і тады мы чытаем паэзію. Сёння прадстаўнікі беларускай супольнасці ў Кракаве у знак сваёй салідарнасці з усімі, хто зараз змагаецца за свабоду, за якую змагаліся і нашыя дзяды і прадзяды, і бабулі, і прабабулі. Чытаю ўрывак вершаванай паэмы Таўрыда Юлія Таўбіна, знішчанага НКВД у ноч расстраляных паэтаў. Так пачынаецца пагром, і ломіць вокны важкі лом, і аканіцы плюшчыць дом, расхочуць шкельцы шыб. І хаты іх зраўняюць стлом пад мяккім сонечным святлом, змяшаюць з шумам першых стром іх перадсмертны хрып. Так пачынаецца пагром. Калі ў паветры пух пярын і перад смерцю бачыць сын, як гіне маці пад нажом, апошні ў памяці націн. Так пачынаецца пагром, дзе хруст і храст, дзе хрып і храп, дзе душаць горла, клешчы лап, кладуцца пластам мертвякі, дзе сотні стогнаў стыгнуць, каб аджыць дакорам навекі. А калі душаць цябе, пачынаюць скаваць, як шчанё, калі гвалцяць дачок тваіх, забіваюць сыноў тваіх. Тады бацькаўшчына перастае быць бацькаўшчынай, і ходзяць кругі перад вачыма, жоўтыя, жоўтыя. А калі гоняць цябе, стагнаць пачынай. З голаду памірай, калі адмоўлена ў працы. Хай тады тройчы праваліцца праклятая бацькаўшчына. Хай яна будзе для іншых ласкавую бацькаўшчыну. Попел яе спапялі, схапіе чорная немач. І уводзяцца ў слоўнікі дзве новыя грацыі – імі і эмі. Пакідаецца ўсё роднае і блізкае, наседжанае доўгімі гадамі. Параход гутаецца, як калыска, з людзьмі, трубамі і вінтамі. На палубе пасажыраў 3-го класа, дзе куфэрак на куфэрку і душа на душы, можна аперціся на балясы, але марская хвароба не дае жыць.